Як будуць развівацца падзеі ў Беларусі, калі Лукашэнкі не стане? Да чаго рыхтуюцца беларускія сілавікі, а таксама што вядома пра новыя крымінальныя справы і гучную трагедыю? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Аналітык Артём Шрайбман падзяліўся сваім прагнозам пра здароўе ці нават смерць Лукашэнкі і наступствы такой падзеі. Апошнім часам здароўе Лукашэнкі яўна здае. У яго з'яўляецца аддышка пасля любой кароткай прагулкі, а часам нават і калі ён сядзіць. Усё часцей у Лукашэнкі здараюцца і выхадныя пасярод тыдня. Напрыклад, учора ён прыляцеў з Кітая, а сёння ў будні дзень адпачывае і не праводзіць ані сустрэч, ані нарад з чыноўнікамі. У YouTube-праекце «Как это понимать» Артём адзначыў, што калі Лукашэнкі раптам не стане, то далей магчымыя два шляхі. Першы – гэта калі Лукашенка паспее сам арганізаваць транзіт улады, і тады яго сістэма мае добрыя шансы захавацца і выстаяць нават пасля яго. Другі варыянт – гэта калі Лукашэнкі не стане раптоўна. Тады, адзначае аналітык, магчымы хаос, вынікі якога прадказаць вельмі цяжка. На яго думку, у такіх умовах не выключаны любы паварот. Напрыклад, беларускія сілавікі могуць узяць уладу ў свае рукі і сфарміраваць хунту, прычым як самі, так і пры падтрымцы Масквы. Шрайбман таксама падкрэслівае, што для нейкіх зрухаў ці перамен вельмі важнае адчуванне слабасці Лукашэнкі і фінальнасці падзей. Гэтага не было ў 2020 годзе, і ў большасці чыноўнікаў гэтае адчуванне так і не ўзнікла. Але ж Лукашэнка няўмольна старэе, і не выключана, што яго здароўе, якое яўна не паляпшаецца, у выніку паўплывае якраз на гэтае адчуванне сярод яго атачэння, чыноўнікаў і сілавікоў. Лукашенка хваліцца мірным і спакойным жыццём, а яго сілавікі чамусьці працягваюць рыхтавацца да тэрактаў. Цяпер да кіраўнікоў міліцыі і КДБ далучыўся міністр абароны Хрэнін. Падчас паездкі ў Пакістан ён заявіў, што беларускаму боку таксама цікавае вывучэнне досведу пакістанцаў у барацьбе з тэрарызмам. Нагадаем, што зусім нядаўна, усяго тыдзень таму, гэтае ж страшнае пытанне адпрацоўвалі на вучэннях у Гродзенскай вобласці. Там правяралі гатоўнасць да тэрактаў мясцовай улады і сілавога блока. Пра тое, што Беларусі сапраўды пагражаюць нейкія тэрарысты, пакуль ніякіх сведчанняў няма, але ж пастаяннае мусіраванне гэтай тэмы лукашэнкаўцамі выглядае трывожна. Тым часам у Пакістане ўжо з'явіліся аб'явы з вакансіямі ў Беларусі. Мясцовае бюро занятасці апублікавала 240 вакансій у нашай краіне. Працаваць пакістанцам прапануюць малярамі, бетоншчыкамі, кіроўцамі пагрузчыкаў і іншымі работнікамі на будоўлях. Інфармацыю пра гэта заўважыў партал Рэформ. Абяцаныя заробкі $500–600. Рабочым прапануюць бясплатнае пражыванне, харчаванне і медпаслугі, але ж квіток у Беларусь прыйдзецца купляць за свае ўласныя грошы. Іншая кампанія па пошуку працы абяцае заробкі павышэй ад $600 до $750. Асобна агаворваецца, што такая зарплата заснаваная на выкананні мінімальных вытворчых паказчыкаў. Працягласць працоўнага кантракту 2 гады. Незвычайны помнік арганізавалі дзве беларускія пенсіянеркі. Марыя і Святлана нарадзіліся ў вёсцы Жарнюка Дубровінскага раёна Віцебскай вобласці. Цяпер гэтая вёска, як і многія іншыя, трапіла ў лік паміраючых. Жанчыны вырашылі ушанаваць памяць пра родны кут і усталявалі на могілках мемарыяльную дошку ў яго гонар. Для деревни Жарнюка Дубровинского района Витебской области. В деревне уже никто не проживает. Вот. И мы занесли все дома жильцов и имя, отчество всех жильцов, которые здесь проживали. Показали дорогу, где школа была начальная, дорогу и на Ляховку, и на Пьянькова, наверное, и на Красулина. Вот. Может быть, кому-то понравится такой комплекс мемарыяльны. Каля гэтага помніка жанчыны плануюць размясціць дзве шыльды. Адну з гісторыяй стварэння вёскі, а другую з імёнамі тых, хто за яе змагаўся і загінуў у Другой сусветнай вайне, ці быў вывезены ў Германію. Відэа самаробнага мемарыяла жанчыны выклалі ў TikTok. Вялікая частка каментатараў іх падтрымала, але ж знайшліся і крытыкі. Некаторыя называюць гэты мемарыял магілай і пішуць, што ідэя добрая, але такому помніку месца ўсё ж не на могілках. Іншыя задаюцца пытаннем, а ці будуць на помніку імёны тых, каго забралі у ГУЛАГ і расстралялі НКВДшнікі. На гэта аўтаркі праекта адказваюць так. У нас у вёсцы не было здраднікаў і шасцёрак, таму ГУЛАГ і НКВД гэта не пра Жарнюку. З адказаў жанчын-каментатарам вынікае, што устаноўка помніка не была ўзгодненая з мясцовымі ўладамі, таму калі чыноўнікі пойдуць на прынцып, то ў аўтарак мемарыяла могуць быць праблемы. Яшчэ адна гісторыя з беларускай вёскі, але ўжо вельмі сумная і паказальная.
У вёсцы Новы двор Слуцкага района вырашылі закрыць адзіную краму, гандлёвую кропку капыльскага райпо. Але ж вёска зусім не мёртвая, бо там каля 80 жылых дамоў, дзе жыве 160 чалавек. Плюс прыязджаюць дачнікі. А мясцовая крама карыстаецца попытам не толькі ў яе жыхароў, але і ў жыхароў суседніх агароднікаў. Дык а чаму тады закрываюць відавочна патрэбную людзям краму? Адна з прычын крыецца ў сыходзе на пенсію цяперашняга прадаўца, а іншых жадаючых працаваць там проста няма. Тым больш заробак будзе мізерны, бо месячны абарот гандлёвага аб'екта параўнальна невялікі, а надбаўкі прадаўца прывязаныя да выручкі, і з такім абаротам зарплата можа быць толькі мінімальнай. Незадаволеныя жыхары нават выклікалі на публічную размову прадстаўнікоў райпо, якія паабяцалі, што цяпер у вёску будзе ездзіць аўталаўка. Але ж, як добра заўважыў партал «Зеркала», сітуацыя з закрыццём гэтай крамы наглядна паказвае як мінімум 3 праблемы. Першая – гэта дэфіцыт кадраў, які нарастае ў Беларусі. Другая – гэта цяжкасці з гандлем у сельскай мясцовасці, і трэцяя праблема – праца райпо. Нагадаем, што ўлады дзесяцігоддзямі спрабуюць выратаваць Белкаапсаюз, якому належаць такія вось дробныя вясковыя крамы. У арганізацыю заліваюць гіганцкія грошы, даюць розныя паслабленні і ўводзяць меры дзяржаўнай падтрымкі, але ж плёну ніякага няма. Страты Белкаапсаюза толькі павялічваюцца, а доля на рынку няўхільна падае. У Беларусі разварочваецца новая палітычная крымінальная справа. Улады ўжо разграмілі медыя, грамадскія арганізацыі, незалежную адвакатуру і нават тых, хто дапамагаў палітвязням і іх сем'ям. Цяпер жа дайшла чарга да сацыялогіі. Днямі на сувязь перастала выходзіць былая полацкая журналістка Ціна Палынская. Пазней стала вядома, што і яна, і яе 22гадовая дачка знаходзяцца ў віцебскім СІЗА. На іх завялі крымінальную справу, падрабязнасці якой сілавікі не агучваюць, але па ўскосных прыкметах можна меркаваць, што справа можа быць звязаная з апошнім рашэннем КДБ. Спецслужбы прызналі беларускую аналітычную майстэрню прафесара Андрэя Вардамацкага экстрэмісцкім фарміраваннем. Гэтая арганізацыя праводзіла сацыялагічнае апытанне сярод беларускіх грамадзян. Цяпер стала вядома пра ператрусы і канфіскацыю тэхнікі ў людзей, якіх апытывалі ў рамках сацыялагічных даследаванняў майстэрні. Рэйды праводзіў КДБ. Вядома, што ёсць яшчэ як мінімум адзін затрыманы. Нагадаем, што беларускія ўлады даўно забаранілі праводзіць незалежныя сацыялагічныя апытанні, а ў 2020 годзе забаранілі і апытанкі і галасаванкі на палітычныя тэмы ў інтэрнэце, бо тады амаль кожнае такое галасаванне паказвала, што рэйтынг Аляксандра Лукашэнкі прыблізна роўны 3%. Памёр былы палітвязень Аляксандр Класкоўскі-малодшы. Ён стаў вядомы ў 2010-м, калі ў сваёй лейтэнанцкай форме выйшаў да шэрагаў міліцыі і заклікаў супрацоўнікаў перайсці на бок народа. За гэта мужчына быў затрыманы ў сябе дома наступнай ноччу і моцна збіты. Пасля яго адправілі ў СІЗА КДБ, абвінавацілі па 3 крымінальных артыкулах і судзілі на 5 гадоў. Але ў верасні 2011 года Класкоўскі быў памілаваны і вызвалены са шклоўскай калоніі. Бацька мужчыны, вядомы палітычны аглядальнік Аляксандр Класкоўскі-старэйшы, а сястра Вольга таксама былая палітзняволеная. Аляксандру было ўсяго толькі 46 гадоў, апошнім часам ён жыў у ЗША. Звычайнае вяселле скончылася крымінальнай справай. Пара маладых атрымала ад аднаго з гасцей шчодры падарунак ажно ў 1250 еўра. Праўда, калі новаспечаны муж вырашыў абмяняць валюту на рублі, то атрымаў непрыемны сюрпрыз, бо амаль усе купюры былі фальшывымі. Пасля стала вядома, што фэйкавыя грошы падарыў маладому магілёўцу на вяселле сваяк. У гутарцы з аператыўнікамі мужчына прызнаўся, што меў фінансавыя цяжкасці, таму падарыў маладым у канверце сапраўдныя 50 еўра і яшчэ 1200 купюрамі з банка прыколаў. За гэта мужчыну чакае крымінальная справа. Бацька 14гадовай школьніцы, якая нечакана памерла ў ельскай бальніцы, падаў заяву ў міліцыю і спадзяецца, што далей яе разгледзіць следчы камітэт. Цяпер па факце смерці дзяўчынкі ідзе праверка, якую анансавала Мінздароўя, і яна зойме 2 месяцы. Мужчына таксама адказаў на спробы прызнаць, што іх шматдзетная сям'я знаходзіцца ў сацыяльна небяспечным становішчы. Цытата: «Я ніколі не лічыў сваю сям'ю сацыяльна небяспечнай. Мы не алкаголікі, усе дзеці здаровыя, накормленыя і апранутыя». Канец цытаты. Акрамя таго, бацька падзякаваў усім людзям за падтрымку і сказаў, што будзе чакаць афіцыйных вынікаў праверак і дамагацца, каб стала вядомая праўда. Нагадаем, што 16 мая дзяўчынка пайшла закрываць бальнічны, але апынулася ў рэанімацыі і памерла ў той жа дзень. Што стала прычынай бяды, невядома і па сёння.
Жудаснае ДТЗ адбылося пад Слуцкам. Там 17гадовы падлетак разбіўся на бацькавай машыне. Вядома, што аўто ён узяў без дазволу, каб пакатацца ўначы, але юнак не справіўся з кіраваннем і ўляцеў у раздзяляльную агароджу на трасе. А ў Глузскім раёне на дарозе загінуў матацыкліст. Прычынай бяды стала дзікая жывёла. Кіроўца урэзаўся ў лася, які знаходзіўся на дарозе. Ад траўмаў мужчына сканаў на месцы здарэння. У цэнтры Мінска зносяць вышку-глушылку, вядомую ў першую чаргу адной драматычнай гісторыяй. У савецкія часы такія радыёвежы спецыяльна глушылі сігналы розных замежных радыёстанцый, што вяшчалі на тэрыторыю Савецкага Саюза. Менавіта гэтую вышку ў 60-е збіраўся ўзарваць беларускі дысідэнт Сяргей Ханжанкоў. У 63-м годзе Ханжанкоў разам з аднадумцамі стварыў антысавецкую групу. Для падрыхтоўкі выбуху яны здабылі тротыл з неразарваных снарадаў часоў Другой сусветнай вайны. Аднак адзін з удзельнікаў групы здаў план у КДБ, і 27 мая 63 года Ханжанкова арыштавалі і абвінавацілі ў спробе здзейсніць дыверсію і антысавецкай агітацыі і прапагандзе. 7 кастрычніка таго ж года яго асудзілі на 10 гадоў лагераў, якія ён адбываў у Мардовіі. Пасля вызвалення ў 73 годзе Ханжанкоў вярнуўся ў Мінск, дзе працаваў інжынерам у Беларускім дзяржаўным інстытуце праектавання аўтадарог і на заводзе імя Кірава. Ён працягваў грамадскую дзейнасць, удзельнічаў у акцыях памяці ахвяр сталінскіх рэпрэсій і назіраў за палітычнымі судамі. Ханжанкоў памёр у 2016 годзе. Цяпер жа не стане і той вежы, з якой ён змагаўся. Апошнім часам улады вельмі хочуць, каб беларусы пераязджалі са сталіцы і абласных цэнтраў у меншыя гарады. Заманьваць людзей у рэгіёны збіраюцца арэндным жыллём, але з часам словы разыходзяцца са справамі, і цяпер беларуска паказала, якое арэнднае жыллё ёй прадаставілі ў Бабруйску. Сама жанчына называе кватэру катакомбамі, і, шчыра кажучы, гэта недалёка ад праўды, бо жыць у такім памяшканні немагчыма. Разламаныя дзверы, дзіравая падлога і кавалкі бітай цэглы. Адметна, што каментатары дзеляцца на два лагеры. Адны спачуваюць, а другія рэзка адказваюць, маўляў, а што вы хацелі за такія грошы? Таму не ныйце і рабіце рамонт. У Чашніках прадаюць будынак мясцовай перасоўнай механізаванай калоны, але ў вочы кідаецца ў першую чаргу колькасць партрэтаў Лукашэнкі. Ён вісіць не толькі ў актавай залі прадпрыемства ці ў кабінеце кіраўніка, але нават у падсобцы сярод інструментаў і старой мэблі. Праўда, гэты праўладны іканастас не выратаваў ад праблем. Прадпрыемства ліквідавалі і цяпер распрадаюць яго маёмасць праз аўкцыёны. Непагадзь абрынулася на заходні рэгіён Беларусі. Сёння ў Гродні прайшоў сапраўдны ўраган, які суправаджаўся залевамі і падтопленымі вуліцамі. Прычым гэта яшчэ не канец, бо сіноптыкі абяцаюць, што ў пятніцу амаль па ўсёй Беларусі пройдуць дажджы, шквалісты вецер, а ў некаторых раёнах чакаецца нават град. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.